И досыть зараблять. А все, на что я стою зараз, погиб обязан. Подвохами я закрыты. Я от дохода способа душа. Походом мысль я и ты. Так колючий. Душа соседа ты не такой. Свое касание мы не давали. Когда молились я и ты. Наша дуня такая. Наша ты не такая. Почему ты не такая? Не увидишь. Дякую. З нами був Арсеній Важук, я із Добры, і гукорежисер, і ведучі, а програма протягується. Дякую. А давайте еще там тишее. Вось, это потому что не ведущая повинна трындеть, а яшчэ потянуть музыки, играть, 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 и не только. Артем, не Важук! Мне подается, что это была яшчэ паскалочка на то, что будет и автопати спадарства. А як вы готовы? А пока смеху не чую. Криков не чую. Але перед тым, як тут будзе працягвацца суд, мне вельмі хочацца сказаць яшчэ адно дзякуй. Яшчэ адно дзякуй тым людзям, якія стваралі для нас цягам 2 год тут атмасферу, якія працавалі. Знаете, гэта мог быць панядзелак, табе складана пасля працы, але ты прыходзіш па панядзелак на барчыку і ўжо быць такое лягчэй. Посміхнулася Арына і вельмі класна стала. Поразмаўляў Данік. Дранікі прынёс. Супер! А яшчэ, канешне, калі цябе сустракае Наста і Лёша, сузаснавальнікі гэтай пляцоўкі нашай любімай, то мне падаецца, што наогул гэта пра тое, што тут у Бельдувары было як дома. Таму дзякуй вам вялікі за гэта. Мы не забываемся про то, что мы еще приходим. Сегодня только середа, есть еще четверг, есть еще пятница. Неделя. Значит, есть что выпить. А яшчэ една самая Таму, спадарства, будзем ад вас чакаць новых пляцовак, новых крокаў,
І, ну, яшчэ... Окей, дамаліся. Патрэбны час будзе час. Яшчэ адно дзякуй вялікі. Хочацца накіраваць для радыё Распі. Стай! Радыё распісяй! Ідзі сюды, калі ласка. Вось якраз за гэтую самую прамую трансляцыю сёння у нас Васіль адказваў. Перадавай прывітанне. На жаль, сегодня нема музыки сапраўдных рейтингов, а лишь добрый вечер, дамы и господа, с вами Радио Расписяй, и я его диджей и ведущий, отец героинь. Добрый вечер! Самое главное, что мы с Мариной працуем уже не первый раз, и самое главное, что радиоведущие, это те люди, які завсёды приходять і роблять вам цікаво. Тому гуляємо разом і гуляємо завсёди. Живе рок-н-рол! І живе Білорусь! І яшчэ спадарства. Жывуць беларускія музыкі! Ого! Вельмі, дарэчы, прыемна, што сёння да нас на імпрэзу завіталі не толькі тыя, хто выходзіў непасрэдна на гэтую сцэну, але яшчэ і тыя, хто пакуль што не выходзіць на пляцоўку, але збіраюць склады і робяць наступныя крокі для таго, каб у нас з'яўляліся новыя імёны. Таму дзякуй вялікі. Я думаю, што усе ікнулі, каму трэба было. Да ўсяго іншага, яшчэ за што хацелася б асобны дзякуй накіраваць Арцёву Немалажуку, за вось гэтую прыгажосць. Візуал, афішы, менавіта яго чароўнымі ручкамі і стваралася ўся гэтая прыгажосць. Таму дзякуй вялікі, не ведаю, ці тут Арцём, але апладысменты, мне падаецца, павінны да яго даляцець. Канешне ж, дзякуй вялікі ўсім нашым музыкам, якія стваралі гэты самы вечар. Чэслав? Полторы человека. Капитан Хмель. Артём Немалажук. Але мы вам абяцалі яшчэ і афтэрпаці. Гэта азначае, што яно будзе. І тут працэс, вось тут можна заўважыць, што паступова адладжваецца. Забяспечваць будзе яго нам Стас Шахоўскі, вядомы самай рознай супрацы. То есть, паглядзіце, як саунд-прадзюсер ён спрацоўнічаў з такімі вядомымі артыстамі, як Іва Саціва, Чорнакова, Лайковы і іншыя. Сам удзельнічаў у гурце «Журдзіла», выступаў на такіх буйных фэстах у эміграцыі, у замежжы, як «Летуцень», як «Варшня». Спадзяемся, што гэтыя самыя імпрэзы будуць жыць і сёлета, і не толькі сёлета, але і пазней. А яшчэ зараз ён грае в якасці клавішніка разам з новым калектывам, які стварыўся ўжо ў Варшаве. «Ноцны птахі». Адносна недавно у іх быў дэбютны выступ пад Варшавы, але ў Варшаве ўжо таксама быў. Яны яшчэ нам паспелі прэзентаваць. Таму спадарства, далучайцеся, калі ласка, і да калектыву, і да таго, што называецца музычнае шчасце. Ну, а праект «Архідэліт», які зараз у нас будзе ў якасці афтэрпаці, вядома акурат тым, што Стас аб'яднаў увесь свой досвед. І менавіта мне падаецца, што вось гэты самы скіл мы адчуем сёння падчас імпрэзы. Дзякуй вялікі ўсім, хто працягвае з намі заставацца. Давайте для вас аплодисменты. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! І зараз аплодисменты для тых, хто яшчэ на гэтай імпрэзе прысутнічае і працягвае адпачываць разам з бэндам «Арам». А пакуль у нас ёсць яшчэ крышачку часу, нагадаю пра тое, што... Так, мы распавялі пра тое, што будуць ладзіцца розныя праграмы, розныя мерапрыемствы тут, што ў чацвер і пятніцу мы лічылі. У суботу, яшчэ раз паўтару, што гэта будзе электронныя вечары на беларускай музыкі. Гэта азначае, што можна будзе прыгадаць штосьці, што было важнае для нашай гісторыі.
до усякого іншого буде і неділя, там, де можна буде почути симбіоз, супрацю Олега Карленки і Ромаріо Пунча. До речі, тут, на этой пляцовці, мені подається, що народжалися, протягували своє життя такі файні проекти, як «Лампова Варшава». Можна було прийти, послухати класну українську музику, і не тільки. До всього іншого. До речі, привітання і соорганізаторам, які, можливо, там десь будуть забігати на гэтые події разом з тим. А мені здається, що гэтая пляцовка ще і дала життя некоторым композициям. Вот Артем сегодня выконывал про... Конечно, лучше прикажу, скажем так. При гэтым, мне падаецца, што аднойчы, калі ён будзе гэта ж песні спяваць дзесьці на іншых пляцоўках, магчыма, дзесьці нам і прыгадаеце, памятаеце, як там, у Бэстабары, на самым старце творчасці, кар'еры, компазіцыі Артёма гучалі гэтыя песні. Вельмі прыемна было назіраць і за тым, як залі падтрымлівала, дзякува вялікі за гэта. Як став таксама спяваў. Гэта важна, гэта паказальна. Але мне падаецца, што автапаці гэта якраз той самы момант, калі і музыкі таксама сённяшні нашы могуць выдыхнуць падчас таго, як Стас Чахоўскі нам забяспечыць гэту файную атмасферу. Таму, спадарства, дзякуй вялікі за тое, што вы сёння разам з намі. Дзякуй вялікі Бэкдо-бару за тое, што прынёс так шмат файных праектаў. Яшчэ я памятаю, што былі класныя моманты, калі за барную стойку становіліся вядомыя беларускія артысты, у тым ліку і Чарнаброва там была, я памятаю дакладна. І гэта была магчымасць напраму пакамунікаваць, абмяняць свой досвед, а мы проста сваім настроем, проста сваім вайбам, сяброўскім вайбам. Вы разумеете, спадарства, што загучала музыка, гэта азначае, што у нас автапаратія, што у нас сёння файны адпачынак, дзякуючы Стасу Чахоўскаму. Таму падыходзім на бар, частуемся надалей, кажам дзякую Бэкдо-бару і ўсім тым, хто сёння быў разам з намі. Мяне зовут Марина Савицкая. Пачуемся, побачимся, чилим разом. Архиделик! Чуть-чуть похоже. Местечко придержите. Чисто, чтобы был экспириенс, ходить надо. Вот надо, вот чисто один, чтобы тогда уже прям не брать. Не просто первый раз мой вид важный. Нет, в целом, если представить,
научимся, да? Я когда-то ходил, там да, мы, наверное, ходим там. Все освоены. Ну що ж, шановне господарство, концерт, на жаль, закончился. Зараз уже пошло автопати. И мы хотим просто вам разом с Мариной сказать дякую. Величный дякую за то, что вы долучились на нас, за то, что вы глядели. Ну, на жаль, вы не пришли. Ну что, бывает, ну что ты зробишь? Тем больше я ведаю тое, что нас глядели не только тут у Варшаве, у Беларусі нас так само глядять, в Ізраїлі нас так само глядять. Дякую, просто дякую. Долучайтесь господарства яшчэ абавязкова не толькі да онлайн-трансляцыі вось такога кшталту, але ж яшчэ і да жывых выступаў яны абавязкова будуць. Іх будзе шмат, таму сачыце за абвесткамі і няхай будзе з намі сіла жыве век. Конечно, мы будем робить еще шмат разных мероприятий. Просто разом. Самое главное, сочитесь за нашими подеями, сочитесь за нашими обвесками, долучайтесь до нас. Кто может, тот онлайн, кто не может, тот... кто может, тот офлайн, а кто не может, тот онлайн. А хто зусім можна, то і офлайн, і онлайн. Это буде вельми приємно. Дякую вам. Дякую, Лізна. Дякую тобі. Все. Дякую. Любим, цілуємо щочки. Нехай у вас все буде добре. І нехай наші мрії збудуться. Обов'язково збудуться. До побачення. До побачення. На хвалях радіо Розпіздяй і... Рада рація. Екстремісти живуть старовально. Екстремісти працюють правильно. Знаєте, Ваня, бачимося, зустрінемося.